У Росіцы прайшло свята сем'яў, якое ўжо з самай раніцы адчувалася. Гэта было бачна і па надвор'і, і па настрою людзей. Гэта святое месца. Это сапраўды цудоўнае месца. І я так думаю, што ў нашай штодзённасці, у нашай гэтай мітушні хочацца для душы супакою. І тады, калі прыязджаеш сюды, это ёсць ласка Божая, дар Божы, адчуць супакой, палюбавацца кветкамі, штосьці дапамагчы, а наогул проста адпачыць душой. Это ёсць Божая ласка. На ўрачыстасць прыбылі біскуп Віцебскай дыяцэзіі Олег Буткевіч, ксёндз Вячаслаў Пялінак з Ідолты, айцец Вадзім Мізер з Оршы, а таксама шматлікія пілігрымы, большасць з якіх маладыя сем'і з маленькімі дзеткамі, з Глыбокага, Паставаў, Шаркаўшчыны, Браслава, Верхнядзвінска, Полацка, Віцебска, Мінска і іншых гарадоў і вёсак. Малітва распачалася ад рацы Найсвяцейшага сакрамента, падчас якой разважанне і ружанцовую малітву правялі члены руху «Маці ў малітве». У гэты час вялікая колькасць пілігрымаў скарысталіся сакраменту пакаяння ў канфесіянале. На пачатку святой імшы пробач парафіі ў Росіцы айцец Чэслаў Курэчка шчыра прывітаў гасцей і звярнуў увагу на цудоўнае надвор'е, якое усталявалася ў апошнія дні, на буджэнне прыроды, якое зараз адбываецца. Таму якраз зараз самы час, каб адзначыць сямейнае свята. Это свято сённяшняе такое сем'ю, таксама весна, прыгожая прырода, месяц май, мары, сады цвітуць, птушечкі пяюць, так запрасіў, каб памаліцца тут. Собрались и семьи, попросить Божьей ласки, допомоги и мужности, заступничества благословленных покутников, здоровья Юрия Антоновича, и мужности нам не хватает. Мы часом падаем в роспач, вот так. Но так не доверим Богу до конца. Это нам сумно робится. Так вот, сегодня Росиц нас умацовывает, и приклад там таких благословленных покутников доказывает, что только уперед. Бог дапаможа. Вот так. Біскуп Олег у сваім прывітальным слове заклікаў усіх вернікаў адчуваць сябе тут у Росіцы членамі адной вялікай сям'і. Іерарх адзначыў, што падчас імшы будзе маліцца за кожную хрысціянскую сям'ю, за тое, каб у Беларусі яны былі моцнымі, і заклікаў усіх вернікаў маліцца ў гэтай інтэнцыі. Тэму сям'і біскуп развіў і ў сваёй гаміліі. На яе пачатку ён падзякаваў ксяндзу Чэславу і пану Богу за магчымасць сабрацца ў гэтым месцы. Дзеля прыгажосці Росіцы сюды варта прыязджаць, бо праз яе Бог і хоча нас прыцягнуць да сябе. Таму не выпадкова мы сабраліся тут маліцца за сям'ю, галоўную супольнасць нашага грамадства. Што значыць сям'я ў жыцці чалавека? Мы спыталі ў маладых людзей, што прыбылі ў Росіцу. Семья – это самое главное. Это то, чем человек живет, для чего он живет. Это вся моя жизнь, вся моя любовь. Семья – это самое главное на данный момент в нашей жизни, ценность, смысл, можно сказать. Мы, конечно же, осознанно создавали семью с женой и хотели много детей. И слава Богу, Бог нас благословляет пока что. Так что мы всегда благодарим Бога и радуемся, что вроде пока все так получается, как мы хотели. Пасля заканчэння святой імшы адбылася канферэнцыя на тэму сям'і. Яе правёў ксёндз Вячаслаў Пялінак. Ён звярнуў увагу на важнасць прабачэння ў нашым жыцці. Святар узгадаў прыклад росіцкіх пакутнікаў Антонія і Юрыя, якія пайшлі разам са сваімі вернікамі ў агонь, але перад гэтым прабачылі сваім катам. Святар прыгадаў таксама той момант, калі ён працаваў у Росіцы і да яго прыехаў айцец Чэслаў. Калі ён сказаў, што прыйдзе час і патрапіць працаваць на гэту зямлю, айцец Чэслаў адказаў, што ніколі, нават жартам запусціў у яго памідорнай. Але так здарылася, што ён служыць у Росіцы ўжо больш за 10 гадоў і шмат зрабіў для прыгажосці гэтага месца. Мне калісьці казаў ксёндз Луцін Павлік, як я быў задорожжа, што это Росіца, гэта капальня Божых заслугаў. А я так думаю, о Боже, каб мне не папасць у гэтай заслугі, не хачу гэтай капальні. Я тады яшчэ быў клерыкам, студэнтам, прыехалі з айцом Луцыянам Павлікам. А тут бярозы растуць, даху нема, ўсё сарвана. Думаю, Боже, не хачу гэтых заслугаў. І ксяндз Вячаслаў таксама казаў, ён кажа, прыедзеш, тут будеш прыгожа рабіць, ты умееш, будеш працаваць. А я кажу, о не, отец Вячеслав не говорит, так напэўна, не попаду у Росіцу. І это правда, те помидоры были.
запустив. Я, напевно, його помідори не запустив, як він сказав, а він мені отказ так само. Ну, то так жарти бували, так, ну. В канцы ўрачыстасці вернікі з Мінска падаравалі айцу Чэславу саджанцы родадендронаў. Потым адбылася малітва за сем'і, пасля якой біскуп асабіста ўдзяліў благаслаўленне кожнай сям'і. Той, хто адзін раз прыехаў у Росіцу, хоча вяртацца сюды зноў і зноў. Женщина говорила в конце имши, что святая земля. Я тоже так считаю, что действительно эта земля, она святая. Тут действительно жили люди, которые... У них была живая вера сильная. Вот. Поэтому, конечно, я считаю, место святое, и стоит сюда приезжать и с детьми, и с семьей. Вот. И я знаю, что здесь хорошие ксензы всегда работают. Ужо больш за 10 гадоў у Росіцы працуе айцец Чэслаў Курэчка. Жыхары Росіцы вельмі ўдзячны святару за тую працу, што ён зрабіў для іх вёскі. Он сразу взялся за всех людей, и за весь костел, за всю территорию. Это те люди, которые не ходили в костел, они все стали ходить, интерес возник вообще. Ну, он возродил Росицу. Это человек, которому мы все благодарны, все его любим. И маленькие, и большие, все находят с ним общий язык. Это вообще, он спас нашу Росицу, можно сказать. У айца Чэслава шмат знаёмых і сяброў не толькі ў сваёй парафіі, яго ведаюць практычна ва ўсёй краіне. Да яго прыязджаюць Мінска, Барысава, Полацка, Наваполацка, Глыбокага. А наогул яшчэ, канешне, Росіца ўжо немагчыма без ойчынькі любімага, шаноўнага, паважанага Чэслава. Дзякуючы ягонай адкрытасці, ягонай дабраце, ягонай павазе да кожнага чалавека, ён кожнага ўбачыць, заўважыць. Это таксама для нас, ну, я думаю, для кожнага чалавека это шмат што значыць. Павагу адчуць, нейкія пытанні да сябе запытацца. І, канешне ж, хочацца па гэтаму яшчэ болей, так сказаць, супрацоўнічаць з такім цудоўным святаром. Зараз святар не шкадуе, што некалі яго накіравалі ў Росіцу. Я радуюсь и дякую пану Богу, что я тут есть и нечто роблю. И тут такий простор есть, и такая фантазия неограниченная. Тут можно працевать на хвалу Божию, молиться и Бога прославлять. И так, и вельми радуюсь, как люди приезжают, збираються в Росіцу, молимся разом, працуем. Закончылася ўрачыстасць смачным пачастункам у летняй кавярні ў Бусла. Так святар называе пляцоўку каля касцёла, дзе непадалёк знаходзіцца буслінае гняздо. А вернікі выказваюць надзею, што Росіца будзе толькі прыгажэць. І яшчэ праз некалькі год, я думаю, мы яшчэ ўбачым Росіцу прыгажэйшай, і тут будзем яшчэ болей сябе адчуваць шчаслівымі. Наступны раз Росіца запросіць на ўрачыстасць у пачатку жніўня, калі адбудзецца ушанаванне благаслаўлёных пакутнікаў айцоў Юрыя і Антонія. А яшчэ сёлета з Росіцы ўпершыню выйдзе пешая пілігрымка ў Буцлаў. Запрашаем да ўдзелу. Ви що самі питаєтеся, глядіть, скільки їх ось. Погляди, люди разумні з Братства Гунтова, з Новополоцка. Глядите, як похоже. Вот подойдите, глядите, а разом буде. Ну, только что не целый, а, ну, полезный. Люди, что вы хотите от меня?